свята Раства. Пра насычанымі падзеямі гэты выходны дзень распавядзем у аб'ектыве па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. Пачынаем з кароткага анонсу. Православные верники святкуют Рождество. Это душевный праздник, это единение с Богом. Православный атеист у храме сыпал погрозами. Мы должны все вместе собраться и образумить тех, кто сегодня этого не понимает. 200 годов за кратами. Это край. Ну, и, конечно, да, мы уже поняли, что в Беларуси дна нет, и пробивать его можно бесконечно. Мы ніколі не здамося і ніколі не саступім. Штурм Капітолія. Што далей? Сцены хаосу ў Капітоліі не адлюстроўваюць сапраўдную Амерыку. З нараджэннем Хрыстовым віншуюць аднаго праваслаўныя вернікі. Беларускі экзархат адзначае адно з галоўных царкоўных святаў паводле юліянскага календара. Адсюль дата 7 студзеня. Як прайшлі святочныя набажэнствы ў розных гарадах Беларусі, распавядзе Анастасія Русецкая. Нарадзіўся збаўца. Праваслаўныя вернікі святкуюць Раство Хрыстовае, адно з найважнейшых хрысціянскіх святаў. Паводле Евангелія Ісус нарадзіўся ў сям'і Іосіфа і Марыі ў Віфлееме, куды святое сямейства выправілася незадоўга да ягонага нараджэння. Урачыстыя набажэнствы ў праваслаўных храмах Беларусі распачаліся ў ноч на 7 студзеня. Пришло спасение на землю, пришел Христос, и весь мир осветил своим пришествием. Рождение Христа, наверное, в жизни каждого человека – это особый день, потому что мы не только Рождество ведь отмечаем, мы когда-то в один прекрасный момент своей жизни мы ощущаем это внутри себя, как рождается Христос. Это душевный праздник, это единение с Богом, это возможность проверить свои мысли, свою душу, очиститься. У Мінскім святадухавым кафедральным саборы ўрачыстая ўсяночная літургія сабрала шмат вернікаў. З-за каронавіруса прыхаджане і служкі былі ў масках. Падчас службы мітрапаліт Менскі Заслаўскі Веніямін памаліўся за хворых і медыкаў. Внуки из наших братьев и сестер из-за вредоносного поветрия лишены ныне возможности посещать храм. Вознесем о них прошение милосердному Господу, Отцу, да благословил душевные телесные силы. Свята нараджэння Хрыста чакалі з нецярплівасцю і ў сям'і Трапачкаў з пасёлку Садовы Пінскага раёну. Рождество Христово дает нам силу, веру, надежду, наполняет наши семьи добром, радостью и благоговением. Настаўніца Вольга Трапачка спявае ў царкоўным хоры з юнацтва ўжо больш за 20 гадоў. У мясцовую царкву Святой Параскевы Пятніцы на вечаровую службу яна выправілася ўсёй сям'ёй, разам з мужам і 2 сынамі. Христос родился, Христос родился, Бог родился. Любоў да спеваў перадалася малодшаму сыну Кірылу. Рождество Христово, ангел прилетел. Он летел по небу, людям песни пел. Все люди ликуйте весь день, торжествуйте день шестого Рождества. Все люди ликуйте весь день, торжествуйте день Христова Рождества. Паводле хрысціянскай веры галоўная сутнасць свята – абвяшчэнне Божага валадарства для ўратавання чалавецтва. Вестку, пра якое сваім нараджэннем прынёс Ісус Христос. Для кожнага верніка Раство Христово – гэта цуд, які дорыць надзею. Для меня праздник Рождество – это с самого детства. Это Рождество чего-то нового, чего-то чудного, чудного чего-то ждешь. А ждем чего мы чудо? Здоровья, мира, благополучия. Радости в жизни, чтобы только радость была, и чтобы всем было хорошо и радостно, чтобы все были здоровы. Настроение очень хорошее, чувство тоже прекрасное, потому что родился Христос в это время. Для Него, для нас, для мира это спасение. Просим Его и Матерь Его Божию, чтобы исцелили от этих тяжелых болезней, которые в настоящее время одарила весь мир и всех. И будем надеяться, что в этот год, 21-й,
принесет счастье и радость и добро. Слава Богу за все. Святочныя службы ў беларускіх цэрквах працягнуцца да вадохрышча. Анастасія Русецкая, Белсад. Нам трэба ўзяць у рукі галаву і падумаць пра нашу будучыню. Менавіта ў гэты святы дзень ён адтуль папярэджвае нас. Гэтак Лукашенко павіншаваў праваслаўных з раством. Яшчэ ўчора ўлады пагражалі пазбавіць праваслаўную царкву юрыдычнага статуса, але ўжо сёння Лукашенко запальвае свечкі ў храме і выказвае свае пажаданні. Я человек мирный, но я не могу допустить, чтобы моя президентская жизнь закончилась тем, чтобы кто-то пришел сюда и вот так открыто разрушил эту нашу обитель. Павіншавала праваслаўных вернікаў і Святлана Ціханаўская, згадаўшы падзеі ўжо гэтага года. Царква заўсёды павінна заставацца месцам, якое натхняе, гуртуе і падтрымлівае людзей, незалежна ад іхнага веравызнання. Яна заклікала ўсіх падтрымаць сваіх блізкіх і паплечнікаў малітваю. Спыніць гвалт і развіваць дыялог паміж уладамі і грамадствам Беларусі пажадаў патрыярх расійскай праваслаўнай царквы Кірыл. Праз каляднае інтэрв'ю тэлеканалу «Расія-1». Усе пытанні трэба развязваць мір, лічыць ён. Проста фабрыка рэпрэсіяў. За няпоўныя 5 месяцаў летась былі затрыманыя больш за 25 000 чалавек. Агулам яны правялі за кратамі больш як 227 гадоў і выплацілі дзяржаве амаль $700 000 штрафаў. Вынікі пасля выбарчага перыяду падвялі праваабарончы цэнтр «Вясна» і Ігор Станкевіч. Орехи, сухофрукты, изюм. Ежы, вопратка, сродкі гігіены. Гэтыя рэчы Вераніка прывезла мужу ў ізалятар на Акрэсціна. Увечары 5 студзеня ён выйшаў па хлеб і не вярнуўся. Яго затрымалі каля дому ва ўручы падчас аблавы. Чацвер адзіны дзень на тыдзень, калі ў ізалятары прымаюць перадачы для зняволеных. Аднак сёння прыём адмянілі, нібыта з-за ковіду. Это край. Ну, конечно, да, мы уже поняли, что в Беларуси дна нет, и пробивать его можно бесконечно, но хоть где-то цепляться внизу можно, какие-то скалы должны, ну, вот точки останова, ну, потому что это просто беспредел. Паводле праваабаронцаў, пасля затрыманняў 5 студзеня адбыліся 26 судовых паседжанняў. Справы 9 чалавек з-за нізкай якасці падрыхтоўкі суды адправілі на дапрацоўванне ў РУС. Тым часам саміх затрыманых не адпусцілі. Міліцыянты могуць іх утрымліваць 72 гадзіны. Шмат таких выпадкаў, калі людзей затрымліваюць на 72 гадзіны, это 3 сутак, а потым суд вырашае пакараць яго штрафам. І фактычна чалавек атрымлівае двойное пакаранне. Між тым, блізу 20 удзельнікаў маршу мудрасці, які адбыўся 14 снежня, атрымалі пазовы ў суды. Тады за карагод каля елкі затрымалі каля сотні чалавек. Пасля некалькіх гадзінаў у РУС большасць адпусцілі. 4 чалавекі трапілі на Акрэсціна, былі асуджаны і пакараныя штрафамі. Я думаю, что вот это вот подлость ихняя. Вот они хоть так, но подленько, чтобы сидели дома и молчали. Праваабарончы цэнтр «Вясна» склаў статыстыку пратэстаў. За няпоўныя 5 паслявыбарчых месяцаў па ўсёй Беларусі былі затрыманы звыш 25 000 асобаў. Больш за 1000 з іх затрыманыя двойчы ці тройчы. Беларускія суды агулам вынеслі амаль 7 000 пастановаў аб арыштах і 4 000 аб штрафах. Папярэджанняў было ўсяго 87, а спыненых справаў каля 20. Агулам беларусы правялі за кратамі каля 83 000 сотняў. Ці 227 гадоў і выплацілі дзяржаве амаль 1 800 000 рублёў штрафаў. Конечно, большая частка рэпрэсаваных выпадкаў рэпрэсіі адбылася ў Менску, але па кожнай вобласці, амаль па кожнаму гораду Беларусі ёсць выпадкі рэпрэсій. Паводле праваабаронцаў, пры затрыманні былі збітыя звыш 380 чалавек. Шпіталізаваныя каля 490, не менш за 10 чалавек атрымалі агнястрэльныя раненні і 5 чалавек былі забітыя. Між тым, ніводнай крымінальнай справы супраць сілавікоў не заведзена. Гэта жахлівыя лічбы, і яны вельмі добра адлюстроўваюць маштабы і пратэстаў, якія зараз адбываюцца ў Беларусі, і маштабы рэпрэсій, якія адбываюцца ў дачыненні да людзей. Крымінальныя справы заведзеныя і на нашых калегаў, журналістак Кацярыну Андрэеву, Дар'ю Чульцову, Кацярыну Барысевіч. Іх і яшчэ 166 чалавек праваабаронцы прызналі палізняволенымі. Ігор Станкевіч, Белсад.
Кангрэс ЗША канчаткова зацвердзіў перамогу на прэзідэнцкіх выбарах Джо Байдена, а Дональда Трампа можа чакаць імпічмент. Хоць і без гэтага прэзідэнцтваваць Трампу засталося менш за 2 тыдні. Але амерыканскія палітыкі апасаюцца, што Трамп, які напярэдадні заклікаў сваіх прыхільнікаў прадэманстраваць сілу, за апошнія 13 дзён здольны зрабіць горшыя рэчы. Пра выклікі для дэмакраты ды спосабы з імі справіцца распавядзе Ярослаў Сцешык. Нічога падобнага ў Вашынгтоне не здаралася больш за 200 гадоў, з моманту, калі будынак Капітолію захапілі войскі брытанскай імперіі. На гэты раз Кангрэс штурмавалі амерыканскія грамадзяне, самыя гарачыя прыхільнікі Дональда Трампа. 45-й прэзідэнт не мог пагадзіцца, што па ўсіх паказніках прайграў выбары, таму з адмысловай трыбуны заклікаў іх дзейнічаць, ісці да Капітолію. Мы ніколі не здамося і ніколі не саступім. Гэтага не будзе. Вы не саступаеце, калі справа датычыць крадзяжу. У Кангрэсе ішло паседжанне, якое мела канчаткова сертыфікаваць вынікі складанай сістэмы прэзідэнцкіх выбараў і агульнае галасаванне, і галасы калегіі электараў, і тое, што ні адзін з незалежных судоў не пацвердзіў маштабу парушэнняў, пра якія казала каманда Трампа. Але калі трампісты прарвалі паліцэйскія заслоны, паседжанне Кангрэсу прыпынілі. Заканадаўцаў эвакуявалі з будынку ў адмысловае сховішча. Сцэны хаосу ў Капітоліі не адлюстроўваюць сапраўдную Амерыку, не прадстаўляюць таго, кім мы ёсць. Мы бачым невялікую купку экстрэмістаў, прыхільнікаў беззаконня. Гэта не іншадумства, гэта хаос, які мяжуе з міцяжом. Таму я заклікаю гэты натоўп адступіць і даць дэмакратыі рухацца наперад. Нацыянальная гвардыя дапамагла паліцыі са спазненнем, калі атрымала загад ад віцэ-прэзідэнта Майка Пенса. Дональд Трамп не аддаваў загаду спыніць беспарадкі. Сярод самых агрэсіўных нападнікаў журналісты апазналі лідараў праварадыкальных рухаў, а таксама рухаў прыхільнікаў тэорыі змовы, якія, напрыклад, распаўсюджваюць інфармацыю, што ліберальныя палітыкі п'юць кроў дзяцей. У выніку беспарадкаў загінулі 4 асобы. З паўсотні затрыманых 5 чалавек арыштавалі за нелегальнае нашэнне зброі. 26 арыштаў адбылося на тэрыторыі Капітолію. Таксама былі знойдзеныя 2 самаробныя трубкавыя бомбы. Адна ў Нацыянальным камітэце дэмакратычнай партыі, другая ў Нацыянальным камітэце рэспубліканскай партыі. У аўтамабільным кулеры знайшлі даўгарульную зброю і кактэйлі Молатава. Гэта ўсё таксама было на тэрыторыі Капітолію. Заканадаўцы вярнуліся на працоўныя месцы. Кангрэс аднавіў слуханне і ўжо ў ноч на чацвер канчаткова пацвердзіў перамогу Джо Байдена. Вынікі галасавання за прэзідэнта наступныя. Джозеф Байден атрымаў 306 галасоў калегіі электараў, Дональд Трамп 232. Галасы за віцэ-прэзідэнта наступныя. Камала Гаррыс атрымала 306 галасоў электараў, Майкл Пенс 232 галасы. Дональд Трамп не прызнаў паразу, але заклікаў сваіх прыхільнікаў спыніць пратэсты. Гэтыя выбары былі сфальсіфікаваныя, але мы не можам гуляць на руку гэтым людзям. У нас мір. Таму ідзі дадому. Мы цябе любім. Ты вельмі асаблівы. На знак пратэсту супраць крызісу, выкліканага дзеяннямі Трампа, не менш за 7 высокапастаўленых чыноўнікаў з ягонай каманды падалі ў адстаўку. Гэта сімвалічныя крокі, бо ўжо 20 студзеня адбудзецца інаўгурацыя Джо Байдена. Ярослаў Сцешык, Белсат. Адны вераць у гаючую сілу гэтай крыніцы, іншыя прыязджаюць, каб проста набраць крыштальна чыстай вады. Але гэтак было да нядаўняга часу, пакуль каля крыніцы не з'явілася звалка небяспечнага смецця. Пра тое, як жывая вада ператвараецца ў мёртвую, рэпартаж Хрысціны Чарняўскай. Я просто тоже верю в это. Я хочу, чтобы эта вода была чище и чище дальше. Распавядае Еўген Фільмонаў, каардынатар зялёнага дазору па Гарадзенскай вобласці падчас прыбірання смецця ў рачулцы ля мікрараёну з прыватнаю забудоваю горадні. Яшчэ год таму увосень актывіст заўважыў тут несанкцыянаваны сметнік побытавых адкідаў. Картина удручающая. Местные жители безрассудно, бытовые отходы, мусор, шифер, который содержит такие опасные вещества, как асбест, они сбрасывали это все в воду, сбрасывали это все в районе самого родника. Найбольшую занепакоенасць актывісту выклікае тое, што за некалькі метраў ніжэй па цячэнні існуе унікальнае месца, да якога прыязджаюць людзі з усяго гораду, верачы ў надзвычайную сілу вады.
Гэта адна з 6 крыніц у ваколіцах былой вёскі Солы, вада з якой яшчэ застаецца прыдатнай для піцця. І нават у ёй экалагічныя актывісты фіксуюць нязначнае превышэнне нітратаў. Праверыў крыніцу каардынатар экалагічнай ініцыятывы з дапамогаю тэст-палоскі, якая выкрыла наяўнасць у вадзе нітратаў. Тады Яўген заняўся пошукам імавернай крыніцы забруджвання, ды зладзіў інфармацыйную кампанію сярод мясцовых жыхароў. Аднак, калі плёну гэта не прынесла, звярнуўся ў адпаведныя дзяржаўныя органы. Были написаны обращения в городской областной комитет природоохраны, были обращения написаны в Центр эпидемиологии. Вот. Ну и были получены от них ответы о том, что комитет природоохраны выписал предписание тем, кто являлся владельцем, так скажем, удобрений, лежащих совсем не там, где им нужно. Гарадзенскі занальны цэнтр гігіены і эпідэміялогіі заўпэўніў, што пробы вады адпавядаюць гігіенічным нарматывам, а гной дасюль так і не прыбралі. Добра ведаюць сітуацыю са станам пітной вады ў цэнтры экалагічных рашэнняў. З 2013 года установа рэалізуе праект маніторынгу прыродных водных крыніцаў водны кантроль. За гэты час валанцёры ды эколагі абследавалі болей за 3000 калодзежаў. Са свайго досведу адмыслоўцаў ва ўстойлівым кіраванні воднымі рэсурсамі Наталя Парэчына называе 3 асноўныя крыніцы забруджвання. Гэта гаспадарка надворная, и туалеты, и хлявы, и огород. Это палетки, которые навокал сядзібы, и это жывёлагадоўчыя комплексы, которые неправильно складируют навоз, альбо не своечасова вывозят это на палетки и распыскивают по полям. Пасля прыбірання гарадзенскія актывісты намераны надалі звяртацца ў дзяржаўныя органы, каб развязаць праблему забруджвання крыніцы побытавымі адкідамі. Бо іначай, зазначае Яўген, горад можа страціць гэты унікальны водны аб'ект. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Раство паводле юліянскага календару адзначаюць сёння ў шмат якіх кутках свету. І ў кожнай краіне свае асаблівасці. І шмат дзе праз каронавірус з'явіліся новаўвядзенні. Пра тое, дзе і як святкуюць Божае нараджэнне, распавядзе Каця Малей. Віфлеем – горад вядомы як месца нараджэння Ісуса. Звычайна тут збіраюцца 1000 турыстаў і вернікаў з усяго свету. Сёлета ж з-за каронавірусных абмежаванняў галоўную плошчу не пазнаць. Патрыярх Іерусалімскі Феафіл III узначаліў святочную імшу у закрытай царкве без натоўпу вернікаў. Шчаслівага і здаровага года ўсім людзям у свеце з гораду Віфлеему. Мы спадзяемся, што гэты год будзе добрым, поўным радасці, шчасця і захавае нас ад хваробаў. Падобныя абмежаванні і ў Егіпце. Копцкім праваслаўным хрысціянам забаранілі наведваць імшу ў саборах праз захады ў барацьбе з каронавірусам. Царква адмяніла ўрачыстасці і дазволіла абмежаванай колькасці святароў праводзіць богаслужэнні. Кіраўнік егіпцкіх копцкіх праваслаўных хрысціянаў папа Тавадрас II адслужыў імшу ў манастыры Анба-Бішой у пустыннай даліне. У Расіі выглядае на тое, што праваслаўныя вернікі падчас набажэнстваў забыліся пра пандэмію і масава збіраліся ля церкваў. Я не опасалась, потому что есть Бог, Он нас всех бережет. Я верю в Бога, и я верю в то, что мы с Ним, и мы Его дети. Для того, чтобы окончательно победить эту болезнь, нужно продолжать выполнять все предписания, которые следуют от санитарных и медицинских властей. Нужно быть очень осторожными, но одновременно нужно помнить, что и это испытание, столь нелегкое для нашего народа, пройдет. У сербскім Белградзе у храме святога Савы сабраліся вернікі на абрад бадняк – спальвання каляднага палена. Раство увасабляе і дае нам надзею на лепшае заўтра. Калі сем'і збіраюцца разам, яны даруюць і забываюць усё дрэннае, што здарылася, і спадзяюцца на лепшае ў будучыні. Алена з Палтавы святочная страва на калядную вячэру гатуе паводле бабулінага рэцэпту. Згодна з традыцыяй, у гэты вечар на стале павінна быць 12 постных страваў. Галоўнае з іх куця і ўзвар сухафруктаў. Гатовую куцю кладуць побач з дэдухам, кампазіцыя з пшанічнай саломы, якая сімвалізуе багацце. Са з'яўленнем першай зоркі ўся сям'я мае сабрацца за сталом. Хай святкує з вами вся ваша родина,
Сэнс у тым, каб за сталом сабралася ўся сям'я, каб убачыць кожнага, пагаварыць з кожным. Як ты перажыў год, пажадаць усім на наступны год пражыць яшчэ лепш у багаці, у дабрані і міры, любові, гармоніі ды згодзе з сабой і сям'ёй. З Ватыкану папа рымскі Францішак паслаў свае добрыя зычэнні ды памаліўся за ўсіх, хто сёння адзначае Раство. Им я перадаю свое самое сардэчнае пожаданне святого нараджэння у святле Христа, нашага міру і надзеі. Паводле традыцыі, святкуючы каляды, трэба думаць толькі пра добрае і забыцца пра ўсё дрэннае. А яшчэ папрасіць прабачэння ва ўсіх, каго вольна ці мімаволі пакрыўдзіў. Катя Малей, Белсад. 12 наступных пасля Раства дзён называюць каляднымі святкамі. Гэта дні радасці ды весялосці, чаго дымя рэдакцыя аб'ектыву і зычу спадарству. Хай гэтая пара будзе светлая, спакойная і прыемная.